Добрый дзень усім добрым людзям. На двары зіма, уже некалькі дзён мароз каля 10 градусаў, холодна, ну і добра, толькі што няма снегу. І вось што здарылася. Перад гэтымі марозамі было такое надвор'е, калі я яшчэ здолеў памыць сваё аўто ад солі, ад бруду, ад гразі. Я менавіта стараўся, каб гэта зрабіць перад моцнымі марозамі, бо потым гэта будзе немагчыма. І ўсё было выдатна, ездзіў, і ўчора нават зараджаўся, увечары прыехаў да хацінкі адчыняць гэты лючок. А ён не адчыняецца. Тут вось стаіць такі актуатар, які не дае яму. Але мы што б не рабілі, не адчыняецца. А што здарылася? Здарылася то, што ён... зараз я націснуў пальцам. А так ён умёрз, сюды трапіла вільгаць, і ўсё, і не адчыніць. Мы адкрылі накрыўку багажніка ззаду, там ёсць такая адмысловая штука, каб падцягнуць. Таксама не дапамагае. Нават зараз, ён уже, вось ён должен працаваць вось такім чынам. Націснуў, ён аддае, а ён не аддаваў. Ён заціснуўся вось тут, і так, і гэтак. Добра, што у нас тут ёсць розетка 220 побач. Я выкарыстоўваў вось такі награвальнік, і хвілін з 10 я дзьму на гэту накрыўку у розныя шчыліны сюды, дзьму, ён уже стаў цёплы, снег тут усюды растаяў, але не адчынялася. Пакуль сын некалькі разоў не закрыў, не адкрыў машыну, там пайшоў нейкі сігнал, відаць, ён схамянуўся, і мы здолелі яго адчыніць, і зараз тут заражаецца. Так гэта вот добра, калі ў нас усё па месцы. Абагравальнік, розетка ёсць, а калі прыехаў на заправку, і ў цябе пасля мыйкі вось гэты замочак замёрз. Карацей, трэба яго, я так разумею, нейкай сіліконавай смазкай апрацаваць і сачыць за тым, каб сюды не трапляла вільгаць, альбо пасля мыйкі адчыняць і добра насуха выціраць, бо могуць быць розныя прыгоды, каб у вас такога не было. Усім усяго найлепшага, бяспечнага руху.